Шановні сябры, восенню пачынаецца цэлая серія замежных вайсковых вучэнняў на нашай зямлі. І гэта вельмі небяспечна для нашай дзяржавы. Таму што на нашай тэрыторыі апынаюцца замежныя войскі. Вучэнні носяць агрэсіўны характар, скіраваны на напад на суседнія краіны. Гэта можа ўцягнуць нас у чужыя войны. Я не ведаю, супраць НАТО, Украіны, ці яшчэ супраць некага. Ці патрэбна нам это? Ці мала мы наваяваліся? Колькі было гэтых войнаў? Мы адзіная, мабыць, нацыя ў Еўропе, якая так і не аднавіла сваей колькасці у параўнанні з пачаткам мінулага стагоддзя. У нас у Канстытуцыі напісана: мы імкнемся да нейтралітэту. Добрая Канстытуцыя, добрае рашэнне. Нам не трэба чужых войскаў, неважна якіх, з Расіі, там, з НАТО, а яшчэ аднекуль. Мы самі тут, у сябе абаронім і разбярэмся самі з сабой. Я заклікаю патрыётаў Беларусі, каму дарагая незалежнасць нашай краіны, 3 ліпеня выйсці ў 14:00 на Кастрычніцкую плошчу і сказаць не чужым войскам на нашай зямлі. Калі некаму не падабаецца гэтая дата, то проста вы шукаеце нагоду не хадзіць, бо вам страшна сказаць не в інтэрнэце, не в сацыяльных сетках нешта ў абарону незалежнасці, а паказаць сваю незгоду з замежнымі войскамі публічна. Зараз Беларусь акупавана знутры. Гэты рэжым, які незаконна ва ўладзе, яны ўнутраныя акупанты. Яны гэта паказалі недавно, на Дзень волі. На ўвесь свет паказалі. Але гэтыя людзі не маюць сумлення, не маюць гонару. Калі што прыцісне, яны гатовы будуць прадаць нас. І ўнутраная акупацыя стане вонкавай. Беларусь трэба абараняць. Акрамя нас няма каму яе абараніць. Выйдзем 3 ліпеня у дзень вызвалення, патрабуем вызвалення ад унутранай акупацыі і недапушчэння акупацыі вонкавай. Жыве Беларусь!